Так званая выбарчая кампанія ў Беларусі мінае практычна незаўважна, нават ва ўмовах рэпрэсій і поўнага кантролю сітуацыі ў краіне улады неахвотна нагадваюць грамадству, што ў Беларусі павінны былі па плане адбывацца прэзідэнцкія выбары. Які разлік уладаў на гэтую кампанію і ці зменіцца нешта пасля 26 студзеня. Мяне завуць Дмітрий Гурневіч, гэта пік свабоды ў жывым эфіры. І сёння пра стратэгію уладаў і дэмакратычных сілаў у нашым эфіры разважае палітолог і гісторык Александр Фрыдман. Прывітанне, Александр. Прывітанне, Дима. Я таксама заахвочваю нашых гледачоў задаваць пытанні ў прамым эфіры. Я іх перадам Александру. Александр, вось выбар у Беларусі 30 гадоў ужо паводле аналітыку з'яўляецца імітацыяй, але цяпер, апрача агітацыйных ролікаў на афіцыйных каналах, прапагандысты нават не вельмі хочуць нагадваць у навінах, у сваіх СМІ імёны гэтых кандыдатаў, якіх па вялікім рахунку яны самі ім дазволілі удзельнічаць у гэтых так званых выбарах, яны прайшлі праз жорсткі адбор. Чаму, на вашу думку, так адбываецца? Ну, гэта сапраўды выборы абсалютна не цікавыя, і гэта ўжо такое сапраўднае пераабранне Лукашэнкі без нейкай канкурэнцыі. Чаму гэтая кампанія праходзіць менавіта так? Ну, думаю, што гэта наступствы 20-го году. Лукашэнкі вельмі дрэнны вопыт, які быў у 20-м годзе, таму яны імкнуцца зрабіць гэту кампанію, ну, вось такой зусім спакойнай, каб нічога не было, каб не было ўвогуле там нейкай мабілізацыі. Вось як мага хутчэй правесці, асабліва не ўзмацняць цікавасць на гэтых выбараў, пераабраць Лукашэнку, скончыць гэты працэс, а выбары гэта для іх заўсёды стрэс, такі пэўны стрэс, хаця гэтым разам такіх падставаў для стрэсу няма, і ісці далей. Акрамя таго, трэба ўлічваць, што тыя кандыдаты, якія гэтым у бюлетні, ну гэта сапраўды досыць такія, я б назваў бы, шэрыя, нехарызматычныя асобы, таму і зрабіць з імі нейкую больш-менш цікавую кампанію увогуле немагчыма. Да і патрэбы такой Лукашэнкі відавочна няма. Да рэчы, выступаючы пазаўчора на прыёме, Лукашенко гаварыў пра тое, што чакаецца вельмі складаны год. Давайте паглядзім коротка гэтую цытату і вернемся ў студыю. Третий раз вот так вот публично, большой аудитории я говорю о том, что будущий год будет непростым. И я это говорю вам откровенно. И запомните, кто бы вам тут не обещал золотые горы, нам придется напрягаться в 2 раза больше, чем в предыдущем году. Но мы преодолеем все трудности. Александр, як вы думаеце, гэта як звычайна, проста словы, за якімі нічога няма, ці тут сапраўды ёсць нейкая доля праўды, і Лукашенко да чагосьці рыхтуе беларусаў? Я б сказаў, вось калі Лукашенко казаў, што будзе цяжкі год, ён выглядаў вельмі аўтэнтычна і, я б нават сказаў, арганічна. Бо то, як сёння выглядае Лукашенко, як ён прамаўляе, што вось такая пэўная цяжкасць, якая вось нават была бачна, з якой на гэта ўсё прамаўляе, ну гэта, напэўна, адлюстроўвае ягоны стан і адлюстроўвае той год, які можа прыйсці. Лукашенко дакладна ведае, што гэты год лёгкім не будзе. Шмат што залежыць ад знешняй палітыкі, гэта галоўны фактар, і ці будзе працягвацца вайна ва ўкраіне, калі яна скончыцца, чым яна скончыцца, потым ці будзе нейкая развязка, на якую ён разлічвае знешнепалітычная, выбудова новых стасункаў з захадам, хутчэй за ўсё не будзе, і пытанне вельмі важнае для яго, як будуць складвацца адносіны з Расіяй. Пакуль ідзе вайна, Расія асабліва зацікаўлена ў ім, і Расія вельмі моцна падтрымлівае яго, і, напэўна, асабліва нават не цісне на яго, бо ён у якасці саюзніка вельмі патрэбны. Потым, калі вайна скончыцца, можа скласціся зусім іншая сітуацыя, і ціск можа з боку Расіі ўзмацніцца, і падтрымка, адпаведна, можа зменшыцца. Лукашенко гэта разумее, што год будзе складаны, і сёння вельмі цяжка прадказаць, у якім накірунку пойдуць падзеі. А як вы самі лічыце, ці, вот, напрыклад, Расіі сёння быў бы больш выгадны нейкі іншы прэтэндэнт, ці ўсё ж такі Лукашенко гэта самы лепшы варыянт, які можа задаволіць Крэмль?
Ну, сярод тых, якія прысутнічаюць, відавочна, Лукашенко гэта і найлепшы варыянт, бо Лукашенко, канешне, партнёр для Крамля не самы лёгкі, досыць складаны, але вядомы, яны яго ведаюць, яны з ім ужо стала супрацоўнічаюць, яны ведаюць, што ад яго можна чакаць, на што ён гатовы пайсці, на што не. Лукашенко для іх, ну, у прынцыпе прадказальны. І я думаю, што тыя галоўныя рэчы, якія Крамлю былі патрэбны, Лукашенко заўсёды выконваў, можа, без асаблівай ахвоты, але выконваў. І яшчэ раз сваю лаяльнасць і вернасць, дарэчы, пацвярдзіў у 2022 годзе падчас расійскага варвання ва ўкраіну. Так што ў гэтым становішчы Лукашенко ён Расію пакуль цалкам задавальняе. Ну, не думаю, што сітуацыя прынцыпова зменіцца. Лукашенко не ў тым стане, каб ісці на нейкія сур'ёзныя канфлікты з Расіяй. Вы на пачатку згадвалі пра тое, што выбары самыя сумныя, што па сутнасці гэта пераабранне. Тым не менш, мы ведаем, што спецслужбы наведваюць людзей, якіх нават затрымлівалі на суткі ў 2020 годзе ці пасля. Іх наведваюць, папярэджваюць, каб, не дай Бог, яны не выходзілі, не думалі там пратэставаць. Адбываюцца нейкія вучэнні МУС, унутранай арміі. Гэта робіцца проста для запалохвання, ці сапраўды яны лічаць, што людзі могуць збунтавацца. Так, зараз рэпрэсіі, зараз усё вельмі спакойна, але гэта ж можа выстрэліць. Я б нам сказаў, што яны не могуць інакш, бо гэтая траўма 2020 года, тое, што яны перажылі ў 2020 годзе, пратэсты, памер пратэстаў, якасць пратэстаў, яны гэта не пераадолелі. Вось Лукашенко, ён жа шмат казаў пра тое, што трэба перагарнуць старонку, што ўжо іншая рэчаіснасць, што 2020 год скончыўся. Сапраўды, 2020 год ён скончыўся, але ён не скончыўся ў галовах Лукашэнкі і ягонага атачэння. Кожныя выбары, і гэта было ў 2001, это было ў 6-м, у 10-м і нават у 15-м, калі ўсё было адносна спакойна, выбары для Лукашэнкі заўсёды стрэс. І у такім стрэсе беларуская ўлада, яна паводзіць сябе досыць нелагічна. Зараз нішто не гаворыць пра тое, што ў Беларусі там магчымы нейкія пратэсты. І нават калі паглядзець звонку, ніхто і за мяжой не зацікаўлены ў нейкай дэстабілізацыі сітуацыі ў Беларусі, бо ў гэтым выпадку могуць быць варыянты там увядзення расійскіх войскаў і іншыя, якія нікому зараз гэтая дэстабілізацыя дадатковая не патрэбна. Але ўсё ж таки Лукашенко непакоіцца. Кожныя выбары адразу ідуць знаёмыя рэфлексы, знаёмыя рэакцыі. Вось таму і яны да гэтых мераў падыходзяць і рыхтуюцца да таго, чаго відавочна не будзе. А як вы самі ацэньваеце гэтыя настроі сёння ўнутры Беларусі? Зразумела, і мы, і вы, і я зараз не ў Беларусі, але па тых дадзеных, якія ёсць або сацыялагічных, або па нейкіх ускосных, ці ўдалося неяк за гэтыя гады перайначыць грамадства, пераканаць яго? Таму што, натуральна, прапагандысты паказваюць, што нібыта яны ўсё кантралююць, і шчаслівых людзей, якія танцуюць на марафонах адзінства. Наколькі гэта карціна ад рэальнасці адрозніваецца? Ну, конечно, оценить ситуацию внутри Беларуси вельмі цяжка. Мне падаецца, што колькасць тых людзей, якія выйшлі з палітыкі, якія палітыкай не цікавяцца і паводзяць сябе апалітычна, дэманструюць такія канфармісцкія паводзіны, вось іх хапае, іх колькасць відавочна павялічылася. Нікуды не зніклі тыя людзі, якія пратэставалі ў 2020 годзе, якім відавочна ўсё, што адбываецца, не падабаецца. То бок змяніць сітуацыю радыкальна, мне падаецца, ўсё ж таки у Лукашэнкі не атрымалася. Задушыць любые актыўныя формы пратэсту, так. Ну, а пра што там размаўляюць людзі на беларускіх кухнях? Тут, канешне, пытанне застаецца адкрытае, но мне падаецца, хапае людзей, якія на сваіх кухнях гавораць такія рэчы, якія афіцыйным уладам вельмі не падабаюцца. Насамрэч, што ў Лукашэнкі атрымалася, а чаго не атрымалася, мы пабачым якраз такі ў той момант, калі эпоха Лукашэнкі скончыцца. Вось калі паглядзець вонкава, конечно, тое, што мы бачым, таго, што даходзіць з Беларусі, як гэта прадстаўляе афіцыйная прапаганда, усё спакойна, усё стабільна, усё так досыць гарманічна, нема там нейкіх адмоўных пратэстных настрояў і іншае. Але паводзіны самой улады,
вось гэтыя перасцярогі, гэтыя пастаянныя прапагандысцкія нападкі на апанентаў, пагрозы, якія ідуць, ну яны ускосна паказваюць, што так ужо упэўнена на 100%, так бы мовіць, гэты рэжым не выглядае. Усё ж таки вось нейкі страх таго, што раптам нешта можа адбыцца, а мы як ведаем, мы ж бачылі гэта нават і ў Сірыі апошнім часам. Вядомы прыклад Румыніі 89-го году. Вось нейкія зрухі, радыкальныя зрухі, яны ж могуць адбыцца вельмі, вельмі хутка. Рэжым, які падаваўся стабільны, як было гэта ў выпадку Чаўшэску у Румыніі, знік праз некалькі тыдняў, а потым знік і сам Чаўшэску. Так што тут трэба падыходзіць да ацэнкі сітуацыі ў такім грамадстве, такім закрытым, зачыненым грамадстве, як беларускае, вельмі асцярожна. Нават дэмакратычная сіла, у прыватнасці офіс Святланы Ціхановскай, заклікае беларусаў не пратэставаць падчас гэтай выбарчай кампаніі і не выходзіць на вуліцы, таму што гэта не мае вялікага сэнсу. Рэпрэсіі настолькі моцныя, што проста гэта зараз абсалютна нічога не зменіць. І калі сапраўды выбары пройдуць суперціха, суперспакойна, напрыклад, па ўзоры 2015 года, што, на вашу думку, гэта можа змяніць? Я думаю, что сами выборы, сам факт выборов, сам факт так званого переобрания Лукашенко и то, что Лукашенко застанется на своей посаде, тут принципово ничего не изменится. Тут все залежить от той политики, якую будет проводить Лукашенко. Что будет после этих выборов? Конечно, коли будут, можем допустить, будут выпущены все политвязни. Прычым гэта будзе зроблена досыць хутка. Калі пачнуцца нейкія зрухі, паслабленні ў галіне, не ведаю, свабодаў. Калі вось гэтыя зрухі пачнуцца, на гэта, адпаведна, будзе рэакцыя і з боку захаду. Калі гэтага нічога не будзе, то сам факт таго, што Лукашенко правёў новыя выбары, я думаю, гэта прынцыпова нічога не зменіць. Тут пытанне не ў гэтай фармальнай працэдуры, а ў тым, якія будуць крокі з боку беларускіх уладаў. Я нагадую нашим глядачам, что мы працуем у прямым эфире. Вы можете задавать питания у чате нашей трансляции. Меня зовут Дмитрий Гурневич, мой гость Александр Фридман. Александр, на вашу думку, а калі, напрыклад, гэтыя выборы адбудуцца суперціха, ці будзе гэта нейкім знакам таксама да захаду для таго, каб пачынаць перамовы з Лукашэнкам? Я мяркую, што адна з прычынаў, чаму Лукашенко вырашыў правесці гэтыя выбары як мага хутчэй, гэта меркаваныя перамовы ва ўкраінскім кантэксце. У Лукашенко ёсць надзея папрысутнічаць на гэтых перамоваў, і калі вось ён можа прывесці, калі там будзе вырашацца пытанне, хто будзе прадстаўляць Беларусь, ці ўвогуле будзе Беларусь нейкім чынам прадстаўлена, вось дадатковым аргументам могуць быць вось гэтыя выбары. Глядзіце, Лукашенко вось толькі перабраўся, падабаецца вам, не падабаецца, Лукашенко гэта беларуская рэчаіснасць на бліжэйшыя гады. Вось гэта, напэўна, і была мэта, як мне падаецца, каб перанесці гэтыя выбары. А далей павінны быць якія-небудзь крокі з боку беларускіх уладаў, каб увогуле на тое, што ў Беларусі адбываецца, звярнулі ўвагу. Я думаю, што рэакцыя захаду на выбары, яна будзе вельмі такая простая. Яны скажуць, выбары не былі празрыстымі, выбары не былі дэмакратычнымі, не адпавядалі стандартам. Вось гэта, напэўна, і будзе першая рэакцыя. А далей захад будзе назіраць за тым, што адбываецца ў Беларусі. Вы кажаце пра сігналы. Ці, напрыклад, такім сігналам не з'яўляецца вызваленне дзесяткаў па памілванні палітвязняў. Зразумела, што пазней новых набіралі. Тым не менш, ёсць нейкая навіна, што людзей вызваляюць. На днях паказалі таксама відэа з Віктарам Бабарыкам, пра якога фактычна некалькі гадоў ніхто нічога не ведаў. Ці гэта не ёсць вось такім знакам ад Лукашэнкі? Гэта пэўныя сігналы, якія таксама на захадзе фіксуюцца. З пункту гледжання Лукашэнкі, гэта разглядаў я такое запрашэнне да перамоў, ён прынцыпова паказвае, я гатовы вызваляць. Акрамя таго, вызваляючы людзей, ён робіць такі досыць добры для сябе фон у кантэксце выбараў. Вось глядзіце, які я магутны, які я гуманіст, вось я бяру людзей, якім там цяжка, у якіх захворванні, у якіх дзеці, і я іх вызваляю. Вось.
Гэта для ўнутранай аўдыторыі. Для знешняй аўдыторыі, у выпадку Бабарыкі, напрыклад, ён паказвае, вось у вас, можа, там і на захадзе ўвогуле былі сумненні наконт таго, жывы Бабарыка, ці нешта з ім адбываецца. Не, вось ён жывы. Я чакаю ад вас сур'ёзнай, цікавай прапановы. Будзе прапанова, ну, адпаведна можам паразмаўляць і пра вызваленне Бабарыкі. Я думаю, што тут для Лукашэнкі не ідзе гаворка, як гэта, вось, напрыклад, было ў 15-м годзе і ў кантэксце 15 года, што ён вызваляе ўсіх палітвязняў, і гэта яго інвестыцыя ў добрыя стасункі з Захадам. Зараз усё ж таки сітуацыя іншая. Лукашенко разумее, што ў яго ёсць палітвязні, шэраг палітвязняў, вядомых на Захадзе палітвязняў, вызваленне якіх Захад асабліва патрабуе, і ён хоча за гэтых людзей нешта сур'ёзнае атрымаць. Вось зрабіць такую інвестыцыю, я там вызвалю Бабарыку, і тым самым гэта мой сігнал, давайте палепшым стасункі. Я думаю, што Лукашенко да гэтага прынцыпова не гатовы, бо ён для сябе разумее, што вось шараговых палітвязняў ён можа там яшчэ сотнямі схапіць і лічба павялічыцца. А вось таких палітвязняў, таких вядомых на Захадзе, з таких фарматных асобаў, як, не ведаю, там, Калеснікава, Бабарыка, Нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі, таких палітвязняў яго толькі некалькі чалавек. І вось гэтых людзей, вызваленне гэтых людзей ён хоча абмяняць на нешта істотнае. А хто, на вашу думку, дарэчы, быў бы такім самым ахвотным на Захадзе для такіх размоў з Лукашэнкам? Я думаю, што на Захадзе ёсць краіны, якія гатовыя выступіць у якасці пасярэднікаў паміж Лукашэнкам і Еўразвязам. Ну, я думаю, адна з гэтых краінаў гэта, безумоўна, Венгрыя. Тое, што венгерскія ўлады падтрымліваюць адносіны, стасункі з Лукашэнкам, гэта і такі свайго кшталту палітычны капітал для іх. У тым сэнсе палітычны капітал, што яны могуць заўсёды заявіць, калі трэба размаўляць з Лукашэнкам, пра нешта з ім дамаўляцца, ну хто можа гэта ў Еўропе зрабіць? Ну амаль ніхто. Краіны Балтыі, якія мяжуюць з Беларусю, у іх дрэнныя стасункі з Лукашэнкам. У Польшчы таксама дрэнныя стасункі з Лукашэнкам. А хто яшчэ гатовы з ім размаўляць? Хто можа з ім размаўляць? Мы можам з ім размаўляць. Вось. Што тычыцца іншых варыянтаў у Еўропе, то я асабліва іх не бачу. Заходнееўрапейскім краінам тое, што адбываецца ў Беларусі, асабліва не цікава. Пазіцыя ўсходнееўрапейскіх краінаў і краін цэнтральнай Еўропы, яна вядомая. У Славакіі, як я разумею, такой ужо асаблівай пазіцыі наконт Беларусі няма. Хаця патэнцыйна сённяшні славацкі ўрад, ну, мог бы таксама, як і ўрад Орбана ў Венгрыі, выступаць пасярэднікам паміж Мінскам і Еўропай. Што тычыцца Злучаных Штатаў, то тут пакуль увогуле нешта казаць вельмі цяжка, бо Беларусь, ну, відавочна, не адносіцца да прыярытэтных накірункаў палітыкі Дональда Трампа. Зараз не адносіцца і, напэўна, ўжо нават і не будзе адносіцца ў бліжэйшы час. Давайте вернемся еще до так званых выборов. Как раз прошли днями выступы так званых кандидатов, спойлеров Александра Лукашенко, там и Александра Хижанкова, и Сергея Сыранкова, Гайдукевича, Ганны Конопадской. Вас хтось уразив? У контексті, розуміючи їхні ролі, але тим не менш, ось, як історика, як політолога. Не, яны не уразілі. Я толькі могу сказаць, што ўсе гэтыя 3-4 чалавекі, яны такіх можна выкарыстоўваць як добры сродак у барацьбе з бяссонніцай. Калі вось хочацца там ужо заснуць і не атрымліваецца, то гэта, напэўна, добры метад. То, як яны робяць, як яны выступаюць, якія стылёвыя там магчымасці выкарыстоўваюцца, якая рыторыка, тут вельмі цяжка гэта вытрымаць і сапраўды не заснуць. Ну, але хто ў вашым топе? Я по некай рыторыцы, по красамоўі. Ну, у мяне ёсць такая прыхільнасць да асабліва адыёзных фігураў, вось, паколькі адыёзныя выклікаюць там пэўную цікавасць, а што тычыцца адыёзных ідэяў, тык тут відавочна камуніст Сыранкоў. Который прапанаваў помнікі Сталіну аднаўляць, так?
Менавіта. Ну, Гайдукевич, там нічога новага няма. Ён як бы ў прапагандзе фігура вядомая. Стыль яго выступленняў, яго тэзісы таксама вядомыя. Вось, спадар Хіжняк, ну, там гэта было, шчыра кажучы, зусім не цікава. Канапацкая абсалютна прадказальная. Яна таксама вельмі нервавалася. Там было бачна, што галоўная яе задача падчас гэтай кампаніі казаць толькі тое, што ўзгаднілі з уладамі. Ніякай самастойнасці, бо яна раз-пораз выказвае такія, можа выказваць. Ну, пакуль нічога такого не было, рызыкоўныя, з рызыкоўнымі прапановамі выходзіць, а рызыку яна хоча мінімізаваць. А вось Саранкоў, як тое, што ад яго ідзе, ну, па адыёзнасці ён, напэўна, сярод гэтых спойлераў на першым месцы. Ну, Ганна Канапацкая по гэтай шкале, яна была такой супер свабодолюбівай, таму што яна гаварыла пра тое, што з Беларусі з'язджаюць людзі, што краіна знаходзіцца ў яме, то бок, ну, як вы кажаце, напэўна, дазволілі такое гаварыць. Пытанне навошта? Бо, звычайна, там все вельмі стэрыльна адбываецца. То есть прыходзіць Саранкоў, камуніст, і гаворыць, што ён не вместо, а вместе з Лукашэнкам. Ну, у Канапацкай перш за ўсё задача гэта прыцягнуць людзей на выбары, каб усё ж такі тыя людзі, якім Лукашенко не падабаецца, каб яны на гэтыя выбары пайшлі і паўдзельнічалі ў гэтых выбарах. Ну і задача не змянілася з 2020 году. Яна свайго кшталту альтэрнатыва Святлане Ціханаўскай. Яе задача гэта, ну, не тое, што перакрэсліць, но адцягнуць увагу ад Ціханаўскай, паказаць, што нават у умовах сённяшняй Беларусі магчыма нейкая апазіцыя, магчымы там раз-пораз такія красамоўныя выказванні, і вось ёсць чалавек, на якога людзі маглі б арыентавацца. Вось. То бок, гэта такая сапраўдная псеўдаапазіцыя, назовем гэта так. Што тычыцца Канапацкай, думаю, што перад імі зараз такая цікавая задача стаіць, на якое месца паставіць Канапацкую і з якім вынікам. Думаю, ўсё ж такі, што месца ў яе будзе трэцяе, назовем яго так, пачэснае трэцяе месца пасля Олега Гайдукевича. Ну, гэта будзе дзіўна, дарэчы, калі Гайдукевича яны адправяць на трэцяе месца. Я думаю, хутчэй на трэцяе месца будзе Канапацкая. Вынік у яе будзе, ну, напэўна, недзе 2%, думаю, так. Дарэчы, вы згадалі пра Ціханаўскую. Я бачу, што адно з пытанняў у нас у чаце пра Ціханаўскую. Ці можа офіс Святланы Ціханаўскай уплываць на нейкія працэсы ўнутры Беларусі? Ну, пэўны ўплыў, канешне, ёсць, паколькі хаця б яго не трэба перабольшваць, няма ўплыву на ўлады, гэта так. Але ізноў жа, на пэўныя крокі офіса Ціханаўскай гэтыя ўлады мусяць рэагаваць. Што тычыцца людзей, якія жывуць в Беларусі, канешне, засталіся прыхільнікі Ціханаўскай, якія арыентуюцца на яе. Тут цяжка вельмі ацаніць, колькі іх, но яны, безумоўна, ёсць, то бок аўдыторыя прысутнічае, і да гэтай аўдыторыі Ціханаўская можа звяртацца. Канешне, ёсць у Беларусі людзі, якія будуць сябе паводзіць у дзень выбараў адпаведна таму, што прапануе Святлана Ціханаўская. І гэта сур'ёзная адказнасць. Но мне падаецца, дэмакратычныя сілы гэта зразумелі і таму не прызываюць не да ніякіх пратэстаў, бо выдатна разумеюць, што нейкія пратэсты ва ўмовах сённяшняй Беларусі нічога не прынясуць, першае, і будуць мець вельмі сур'ёзныя адмоўныя наступствы для тых людзей, якія ў іх будуць удзельнічаць. Там былі розныя прапановы дэмакратычных сілаў ад поўнага байкота, як звычайна гэта прыхільнікі Зенона Пазняка заклікаюць, але не толькі гэтым разам. Галасаваць, напрыклад, за некага кандыдату, напрыклад, за Гайдукевича ці за Канапацкую, або не за Лукашэнку, ну, каб проста паказаць камусьці, што людзі супраць, або галасаваць супраць усіх. Гэта, дарэчы, была адна з прапаноў Ціханаўскай, хаця яна таксама казала не ісці на выбары, калі ўжо немагчыма не ісці, калі прымушаюць, то проста галасаваць супраць іх. Як вы ацэньваеце гэтыя прапановы, ці маюць нейкія зараз сэнс увогуле? Тым больш вось ўжо пасля 2-3 месяцаў ад таго, як гэтая стратэгія ці там тактыка была прапанаваная. Я думаю, што ізноў жа
для людзей, якія жывуць у Беларусі, знаходзяцца ў Беларусі, галоўнае пытанне гэта бяспека. І таму калі ім прапануюцца два варыянта, калі для вас гэта бяспечна і вы лічыце, што гэта бяспечна не ісці на выбары, то гэта разумная прапанова. Калі наступная прапанова галасаваць супраць усіх, ну гэта таксама у гэтым таксама і калі вам прыйдзецца ісці на выбары і вы не жадаеце ў ніякім разе зрабіць там нешта на карысць Лукашэнкі, то мае сэнс галасаваць супраць усіх. У сённяшніх умовах тут трэба вельмі сур'ёзна ставіцца да гэтых двух момантаў. Мы павінны улічваць асаблівасці сённяшняй сітуацыі ў Беларусі. Мы маем справу з аўтарытарным рэжымам, які паступова з 2020 года атрымлівае ўсё больш таталітарныя рысы. У такіх умовах любыя нонканфармісцкія паводзіны могуць мець сур'ёзныя наступствы. Так што тыя людзі, якія проста не будуць браць удзел у гэтых выбарах, альбо будуць галасаваць супраць усіх, гэта ўжо ўчынак, гэта ўжо форма пратэста, гэта форма асабістага пратэста гэтых людзей. І гэта трэба улічваць. Дарэчы, уначы ў Беларусі абмяжоўвалі доступ да інтэрнэту, ён там не працаваў, здаецца, больш за гадзіну, і праблемы з сайтамі былі, праблемы з соцсеткамі. Як вы думаеце, гэта выпадковасць, калі нету навошта? Я не выключаю, што гэта быў проста тэст з боку ўладаў. Яны ж перабіраюць розныя варыянты. А што там, а калі там раптоўна будуць нейкія ўсё ж такі пратэсты і нешта адбудзецца ў кантэксце гэтых выбараў. Трэба быць падрыхтаванымі. Лукашенко ж нават сам некалькі месяцаў, калі я не памыляюся, там указаў, што калі што інтэрнэт будзе атрублены і ён пойдзе на гэты крок. Магчыма, яны там рабілі нейкія тэсты тэхнічнага характару, каб падрыхтавацца на ўсялякі выпадак. Калі вось сапраўды будзе такая непрыемная сітуацыя, для іх непрыемная сітуацыя, каб быць гатовымі і правесці тое, што яны пажадаюць зрабіць. Дарэчы, калі гэты інтэрнэт сапраўды абрубяць або сацыяльныя сеткі абрубяць у першыя тыдні, і гэта стане зразумелым, што можна рабіць на працягу доўгага часу. Як гэта можа змяніць увогуле працу дэмакратычных сілаў? Па вялікім рахунку сёння все гэтыя кантакты або уздзеянні, назовем это так, на людзей, на аўдыторыю адбываецца менавіта праз YouTube, праз TikTok, праз сацыяльныя сеткі. Сапраўды, калі не будзе інтэрнэту, то нейкім чынам уплываць на становішча ў Беларусі будзе вельмі цяжка, бо калі мы падыдзем да рознага кшталту аналагавых метадаў, то там і праслухоўваць, і перахопліваць пошту, гэта ж куды прасцей. Так што гэта будзе сапраўды вельмі складана. Але я думаю, што да такога радыкальнага кроку справа не дойдзе, бо беларускія ўлады улічваюць і інтарэсы, і пажаданні насельніцтва. А ўсё ж такі актыўнасць і ў сацыяльных сетках, і YouTube, і іншая, яна ў Беларусі вельмі сур'ёзная. І тыя людзі, якія гэтым займаюцца, яны ж пераважна гэта не мае нейкіх там палітычных мэтаў. Я думаю, што пераважная большасць беларусаў, якая карыстаецца Ютубам, яны карыстаюцца Ютубам не ў пошуку палітычнага контенту, а ў пошуку забаўляльнага контенту. То бок рабіць такія рэпрэсіўныя мерапрыемствы, гэта для беларускіх уладаў досыць небяспечна. Я думаю, што гэта тое, што вялікай колькасці людзей вельмі не падабаецца. Таму гэта тое, што яны калі будуць рабіць, то ўжо ў самай апошняй сітуацыі, і не думаю, што на працяглы час. Я нагадаю, што гэта жывы эфір, вы можете задаваць у чаце свае пытанні. Святлана Ціхановская наведала Польшу, сустракалася з прэм'ерамі, з прэзідэнтамі. Там ёй паабяцалі, што так званыя выбары ў Беларусі не будуць Польшчай прызнаны. Зрэшты, гэтыя абяцанні ўжо гучалі неаднаразова перад гэтым у розных еўрапейскіх сталіцах, што гэтую кампанію, якую Лукашенко называе выбарамі, прызнаваць не будуць. А што гэта насамрэч мяняе?
Прынцыпова гэта нічога не мяняе, таму што я маю на ўвазе уся гэтая кампанія. А прызнанне, ну тут для Лукашэнкі, канешне, ёсць важны фактар. Гэта дыпламатычнае прызнанне, яму гэта трэба. Ён увесь гэты час пасля 2020 году ён змагаецца за тое, каб яго называлі прэзідэнтам. Яму непрыемна тое, што ў Мінску няма заходніх амбасадараў, якія ўручалі яму пасля 2020 году, ну амаль няма, некаторыя есть даверчыя граматы і іншыя. Гэта яму непрыемна. Вось гэтае непрызнанне, то што там яго называюць дыктатарам, узурпатарам і іншае. Ён бы хацеў, каб сітуацыя змянілася. Ён хацеў бы атрымліваць, мабыць, і запрашэнні. Не думаю, што ён жадае ездзіць у заходнія сталіцы. Ну гэта прэстыж, гэта яму важна. Гэта відавочна, што яму гэта патрэбна. Але ён гэта не атрымлівае. Яго ёсць спадзяванне, што пасля гэтых выбараў нешта зменіцца. Но я не думаю, што прынцыпова нешта зменіцца, бо той фарс, які ў Беларусі адбываецца, ён жа цалкам зразумелы і ў заходніх сталіцах. Сітуацыя ізноў жа зменіцца, калі зменіцца не праз выбары, а праз канкрэтныя крокі беларускіх уладаў. Калі Лукашенко жадае, каб з ім размаўлялі, каб яго ўспрымалі ўсур'ёз, ён павінен паводзіць сябе адпаведным чынам. Ён павінен паказаць, што ён самастойны ў адносінах да Масквы, а не васал і не марыянетка Расійскай Федэрацыі. Ён павінен зрабіць крокі ў дачыненні да палітвязняў і ўвогуле тое, што тычыцца дэмакратызацыі ў Беларусі, хаця б нейкія крокі паслаблення. Калі будуць гэтыя крокі, то яны будуць ацэнены, на іх звернуць увагу. І вось гэта важна, а не гэты фармальны працэс. Ну, прызналі альбо не прызналі на Захадзе, гэта ў рэшце рэшт фармальная справа. Што зменіцца прынцыпова ў Беларусі? Нічога не зменіцца. Як Лукашенко заставаўся ва ўладзе і панаваў, так ён і застанецца. А вы думаеце, увогуле для Лукашэнкі яшчэ важна гэтае прызнанне Захаду хоць на нейкім узроўні? Все-таки Беларусь гандлюе ў пераважнай большасці сёння з Расійскай Федэрацыі. Зараз вельмі папулярны у прапагандыстаў такі тэрмін глобальны поўдзень, розныя брыксы. Лукашенко наведвае Аман, афрыканскія краіны, азіяцкія краіны. І яны стараюцца пераканаць беларусаў, на ўвазе прапаганду, што там Беларусь чакаюць, там прымаюць, і трэба ісці туды. А ўжо Захад, все, мы ўжо навучыліся жыць без яго. Ну, гэта рыторыка, але калі паглядзець з другого боку, як яны рэагуюць на розныя сустрэчы, якія былі і будуць, напэўна, яшчэ у Ціхановскай на Захадзе, ну, бачна, што, ну, там, я б не сказаў, што гэта ўжо такая зайздрасць, але гэта ім непрыемна. Так, Лукашенко арыентуецца на поўдзень, яму прыемна наведваць краіны Азіі і краіны Афрыкі. Але яму трэба атрымаць, ён жадаў бы атрымаць прызнанне ад сваіх ворагаў на Захадзе. Напрыклад, атрымаць нейкі ліст ад гаспадара Трампа, дзе ён звернецца да яго як да прэзідэнта, альбо патэлефанаваць Трампу і паразмаўляць з Трампам. Я ў якасці прыклада прывяду Трампа, а на месцы Трампа можа быць і Макрон, альбо канцлер Федэратыўнай Рэспублікі Германіі і іншае. Я думаю, што яму гэта ўсё роўна было прыемна. Ён разумее, што Беларусь, як бы то ні было, яна была і застаецца еўрапейскай краінай. Дарэчы, вы узгадалі Дональда Трампа, літаральна праз 10 дзён адбудзецца інаўгурацыя ў Вашынгтоне. Ці, на вашу думку, для яго будзе Беларусі нейкім цікавым пунктам на карце свету? Таму што вось якраз, здаецца, была сёння навіна пра тое, што рыхтуецца нібыта некая сустрэча з Владзімірам Пуціным ужо, і Дмітрый Пяскоў, прэс-сакратар Крамля, сказаў пра тое, што, магчыма, пасля інаўгурацыі будуць нейкія дэталі. Пакуль так не выглядае. Тут напэўна, будзе, напэўна, сур'ёзнае адрозненне у першага прэзідэнцкага срока Трампа ад гэтага. Першы прэзідэнцкі срок, тэрмін, тыя людзі, якія займаліся знешняй палітыкай у Трампа, гэта была такая ўжо досыць традыцыйная амерыканская палітыка, і там былі спробы сапраўды перахапіць ініцыятыву ва ўсходняй Еўропе, наладзіць стасункі, прапанаваць нешта Лукашэнку, выцягнуць Беларусь з расійскіх кіпцюроў, назовем гэта так. Тое, што сёння ідзе, пакуль прынамсі ідзе з боку Злучаных Штатаў, ну там нейкая цікавасць да Беларусі не назіраецца. Канешне, паглядзім, як будзе сябе паводзіць наступная амерыканская адміністрацыя, но пакуль не выглядае так, што ў Лукашэнкі атрымаецца там наладзіць нейкія стасункі, і што хаця б яны выйдуць на той узровень,
узровень, які быў падчас першага тэрміну Трампа. Я зачитаю одно пытанне з чату. А ці можа Трамп прапанаваць Лукашэнку некую здзелку? Я таксама дадам, а ці Лукашенко Трампу некую здзелку можа прапанаваць? Тое, што б цікавіла Злучаныя Штаты. Ну, і зноў жа, Лукашенко можа прапанаваць, напэўна, пэўныя крокі. Напрыклад, ёсць жа той жа грамадзянін Злучаных Штатаў Юрас Зінковіч, які знаходзіцца ў Беларусі за кратамі. І вызваленне грамадзяніна Злучаных Штатаў гэта для амерыканцаў заўсёды з'яўляецца прыярытэтам. Дарэчы, з боку Лукашэнкі гэта была бы пэўнай, назовем гэта так, добрай інвестыцыяй і добрым крокам пасля 20-го вызваліць Зінковіча і патлумачыць гэта тым, што вось мы робім крок насустрач Трампу, мы вырашылі памілаваць амерыканскага грамадзяніна, ён можа вярнуцца ў Злучаныя Штаты, і гэта такі жэст павагі да Трампа. Ну, паглядзім, не думаю, конечно, што яны пойдуць на такі крок, але ідэя з боку, з пункта гледжання Лукашэнкі, як мне падаецца, была б не дрэннай. А ў астатнім я не бачу чагосьці такога асабліва цікавага для Злучаных Штатаў у сённяшняй Беларусі. Тыя надзеі, якія былі ў дэмакратычнай адміністрацыі Байдена ў 2020 годзе, альбо якія былі раней падчас першага тэрміну Трампа, што можа яшчэ нейкім чынам выціснуць Лукашэнку з абдымкаў Расіі, я думаю, што такіх надзеяў у Злучаных Штатаў асабліва няма. Больш таго, яны бачаць, разумеюць, што Беларусь гэта краіна, якая вельмі цесна супрацоўнічае з Кітаем і таксама знаходзіцца пад значным велізарным уплывам Расіі. То бок гаворка ідзе пра галоўных ворагаў Злучаных Штатаў на дадзены момант. Што там нешта можна зрабіць, прапанаваць Лукашэнку нешта такое, што ён перайдзе на іншы бок і адмовіцца ад Кітая, альбо адмовіцца ад Расіі, альбо стасункі з Расіяй з Кітаем будуць больш асцярожнымі, мне гэта не падаецца верагодным на дадзены момант фінансавы. Перад намі яшчэ каля 10 хвілінаў прамога эфіру. Я захвочваю пісаць у чат пытанні. Адно з іх зачытаю Александру. Ці зменшацца рэпрэсіі пасля так званых выбараў? Тут шмат што залежыць ад знешнепалітычнага кантэксту. Ці будзе гэта Лукашэнку ўвогуле патрэбна. Калі ў яго будем пабачыць нейкі шанец і нейкую магчымасць на паляпшэнне стасункаў з Захадам, то тады ён можа пайсці на адпаведныя крокі, можа паводзіць сябе больш асцярожна, больш спакойна. Акрамя таго, вось гэты выбарчы стресс выбараў ён пройдзе. Можа і тады беларускія ўлады будуць паводзіць сябе трошкі спакойна. Так што там, магчыма, будуць розныя фазы. Фаза радыкалізацыі, фаза больш спакойная. Але прынцыпова характар гэтага рэжыму, як мне падаецца, ужо не зменіцца. Лукашенко траўматызаваны 20-м годам. 20-й год для яго гэта наступствы другой паловы 10-х гадоў. Наступствы так званай лібералізацыі. Паўтараць гэты шлях ён не захоча. Ён для сябе, напэўна, вырашыў, што лібералізацыя у любой форме можа прывесці да новага 20-го году. А гэта, напэўна, найбольшае, што ён баіцца сёння. Але ці можна таксама атрымаць у такой сітуацыі 9-мільённую краіну бясконцых рэпрэсій? Бо я памятаю, 20-й год гаварылі, што гэта вельмі дорага каштуе. Такая рэпрэсіўная палітыка, і трымаць, і пашыраць спецслужбы, і людзі незадаволеныя, у прынцыпе, яны, магчыма, пра гэта не гавораць наўпрост, але гэта не тая сітуацыя, якую б хацела любая ўлада. Гэта непрыемная сітуацыя. Лукашенко разумее, што гэтая сітуацыя такога перманентнага напружання, гэта цяжкая сітуацыя. Але калі на кону твоя ўлада, і ты зыходзіш з таго, што любыя паслаблення сітуацыі могуць паставіць твою ўладу пад пытанне, тады такі аўтакрат, як Лукашенко, з ягоным вопытам, да яшчэ і ў ягоным узросце і ў сённяшнім фізічным стане, такі чалавек заўсёды абірае найбольш жорсткія метады. Так што ў гэтым сэнсе я досыць скептычна стаўлюся да магчымасці нейкай лібералізацыі гэтага рэжыму.
І яшчэ некалькі хвілінаў перад заканчэннем хацеў бы з вами пагаварыць пра давер беларусаў да дэмакратычных сілаў. У кантэксце некаторых, пэўна, скандальных з'яваў апошняя была, што прадстаўнік па абароне аб'яднанага пераходнага кабінету Вадзім Кабанчук даведаўся, што ўзламалі ягоны тэлеграм, прапагандысты ў Беларусі выставлялі перапіску. Выглядае, што гэта яшчэ летась адбылося, але проста яны цяпер гэта выкарысталі. Гэта не першая такая справа, якая датычыць у тым ліку лічбавай бяспекі, і такіх справаў збіралася ўжо даволі шмат. Людзі крытыкуюць таксама гэту верхушку дэмакратычных сілаў. Як, на вашу думку, гэта уплывае на давер? Ну, з даверам сапраўды сітуацыя цяжкая, тым больш, што беларускія ўлады гэта вельмі так элегантна выкарыстоўваюць. Яны робяць усё, каб узмацніць недавер, каб вось такія з'яўляліся пункты гледжання пра тое, што КДБ паўсюдна, КДБ за ўсім сочыць, КДБ за ўсё бачыць, іншае. І для тых людзей, якія знаходзяцца па-за межамі Беларусі, нейкім чынам падтрымліваюць кантакты ў Беларусі, а можа нават раз-пораз і ў Беларусь ездзіць, ну для іх гэта, канешне, вельмі так адмоўна на іх это ўплывае. І кожны чалавек, які нейкім чынам у беларускім кантэксце прысутнічае, ён для сябе ставіць пытанне: а мне гэта яшчэ патрэбна? Мне там патрэбны нейкія сувязі? Навошта мне гэта? Бо мае рызыкі, яны куды горшыя, чым тое, што я магу з гэтага калісьці атрымаць. Вось такое адчуванне безнадзейнасці, што ў Беларусі нічога не ў прынцыпе ўжо змяніцца не можа, і што сітуацыя такая досыць дрэнная і будзе яшчэ больш і больш дрэннай станавіцца, яна ў дэмакратычных асяродках, як мне падаецца, яна прысутнічае. Яна прысутнічае, і ўлады робяць усё, каб гэтыя настроі ўзмацніць, ну і трэба сказаць, пэўны поспех яны маюць. Перадапошняе пытанне, апошняе ўжо, напэўна, з чата. Лукашенко пагражае, што спыніць імігрантаў, а ці можа Польшча перакрыць чыгуначны рух? У адказ, я так разумею. Тут справа такая, што Лукашенко свой міграцыйны шантаж, тое, што ён паспрабаваў зрабіць у 2021 годзе, ён відавочна прайграў. І я думаю, што ён сам разумее, што ён прайграў. Тыя пагрозы, якія ён робіць, гэта каб узмацніць напружанасць, каб сказаць: ну ўсё ж такі паспрабуйце са мной дамовіцца, бо калі не дамовіцеся, то будзе яшчэ горш. Але я думаю, што адначасова Лукашенко разумее, што калі ён ізноў паспрабуе зрабіць нешта такое, што ён зрабіў у 2021 годзе, сённяшняя рэакцыя і з боку Польшчы, і з боку іншых еўрапейскіх краінаў будзе куды больш суровай. Сёння ў міграцыйным пытанні мы маем у Еўропе ўжо іншую рэчаіснасць. Сітуацыя вельмі істотна змянілася за гэты час. Так што, калі Лукашенко паспрабуе нешта зрабіць, адказ і з боку Польшчы, і з боку іншых еўрапейскіх краінаў будзе вельмі жорсткі. У тым ліку і такі чыгуначны магчымы. І напрыканцы я зноў хацеў вярнуцца да дэмакратычных сілаў, як да гісторыка пытання таксама. Скажыце, ласка, ці на вашу думку штосьці апазіцыя сёння магла рабіць інакш і больш эфектыўна, чым гэта робіцца зараз? Гэта цяжкае насамрэч пытанне. Апозіцыя імкнецца нешта рабіць. У іх далёка не ўсё атрымліваецца. Канешне, калі глядзець на рэтраспектыўна, былі рознага кшталту памылкі. Напрыклад, тая ж самая стратэгія абраная, стаўка на санкцыі, што санкцыі павінны спрацаваць. Ну, мы бачым, што поспехаў асабліва гэтая стратэгія пакуль не прынесла. Што ў апозіцыі не атрымліваецца, нейкім чынам прымусіць Лукашэнку да перамоваў. Лукашенко ў перамовах не зацікаўлены, і ён не пайшоў на нейкія кантакты ў 2020-2021 годзе, і відавочна гэтага не будзе і бліжэйшым часам. Ну, прынамсі, сітуацыя не такая. Так што вельмі цяжка ацэньваць і тут ставіць пытанне, што можна было зрабіць. Беларуская дэмакратычная апозіцыя вельмі не шанцуе, гістарычна вельмі не шанцуе, бо знешнепалітычныя умовы, у якіх яна зараз працуе, асабліва пасля 2022 году, яны толькі пагаршаюцца. І вось той перыяд, які чакае дэмакратычныя сілы, ён будзе яшчэ больш цяжкім, таму што інтарэс да Беларусі, які паступова
і без таго і памяншаецца, ён у наступныя гады будзе памяншацца яшчэ больш хуткімі тэмпамі, як мне падаецца. І тут задача беларускіх дэмакратычных сілаў, ну прынамсі рабіць усё, каб Беларусь хаця б у пэўнай ступені прысутнічала у публічнай прасторы. Так, з гэтай задачай ім трэба будзе працаваць у будучыні. Яшчэ все-таки я дазволю сабе парушыць правіла, і яшчэ одно пытанне все-таки з чата. Просіць глядачка зрабіць параўнальны аналіз апазіцыі 20 год таму і цяпер. Вы бачыце прынцыповыя розніцы? Калі паглядзець на апазіцыю у 20 гадоў таму і цяпер, ёсць прынцыповая, канешне, розніца ў тым, што ў сённяшніх дэмакратычных сілаў ёсць стасункі, кантакты на захадзе на такім узроўні і падтрымка на такім узроўні, якой 20 гадоў таму не было. Ну, 20 гадоў таму апазіцыя магла працаваць ўнутры краіны, не гледзячы на ўсе тыя рэпрэсіі, якія ішлі. Калі ты ў апазіцыі і працуеш унутры краіны, гэта зусім іншы ўзровень. Калі ты працуеш па-за межамі краіны, ты вельмі хутка страчваеш уплыў. У цябе ёсць міжнародная падтрымка, але ў цябе няма или амаль няма уплыву унутры краіны. То бок з знешнепалітычным накірунку апазіцыя выглядае сёння лепш, чым 20 гадоў таму. Што тычыцца яе ўплыву на працэсы ва ўнутры краіны, то тут сітуацыя горшая. А ці нешта значыць гэтая падтрымка з замежжа сустрэчы на захадзе? Яна можа нешта даць у той момант, калі будзе акно магчымасцяў, калі сітуацыя прынцыпова зменіцца. Калі б, напрыклад, вайна ішла іншым чынам, і мы б назіралі тэндэнцыю да перамогі Украіны і аслаблення Расіі, то вось гэтая заходняя падтрымка магла прыйсціся вельмі дарэчы. Ну, зараз мы назіраем, што ўсё ж такі хутчэй ідзе ў іншы накірунак, і добра, што гэтая падтрымка захаду, канешне, ёсць. Але што яна можа даць, ну, можа будзе, хто можа сёння сказаць, што выключана нейкае новае акно магчымасцяў. Магчыма, яно і будзе, і тады гэтая падтрымка захада дапаможа. І кропку я хацеў бы паставіць апошнім пытаннем. Вы, як гісторык, вы таксама спецыяліст па даследаванні прапаганды, зрэшты, і прапагандысты ў Беларусі вас любяць, бо часта пра вас пішуць. Адзін з іх напісаў пра тое, што ўжо час сканчваць з гэтымі прэзідэнцкімі выбарамі, праводзіць іх як усеагульнае галасаванне, і трэба перадаць гэта у паўнамоцтва нацыянальнага сходу, то бок так званыя палаты прадстаўнікоў Савета Рэспублікі, каб вось гэтыя дэпутаты, якіх нібыта таксама выбіраюць, каб яны выбіралі прэзідэнта. І зрэшты Лукашенка летась, здаецца, ён таксама казаў, што вот шкада, што вось падчас усебеларускага сходу не прынялі рашэнне, каб все-таки ён займаўся выбарамі прэзідэнта. Пойдуць яны на гэта будуць, на вашу думку, апошнія усеагульныя выбары вот у лукашэнкаўскай эпохі? Не выключаю, паколькі Лукашенко ўсё больш і больш вымушаны задумвацца пра нейкі транзіт, хаця б тэарэтычна гэта звязана з ягоным узростам і з ягоным станам здароўя. Калі гаворка ідзе пра максімальны кантроль, то, канешне, вось такія выбары усебеларускім народным сходам гэта больш прыемна, гэта больш лёгка кантраляваць, і прэзідэнт, які абраны такім чынам, но ён не карыстаецца звычайна той падтрымкай, якой карыстаецца прэзідэнт абраны народам. То бок паставіць гэтыя працэсы пад больш пільны кантроль на ўсялякі выпадак, каб не было ў выпадку, калі Лукашенко сыдзе з этой пасады, нейкіх недарэчнасцяў, нейкіх праблем, гэта цалкам магчыма, яны вернуцца да гэтай ідэі ў другой палове 20-х. Дзякуй вялікі, Александр. Я нагадаю нашим глядачам, што сёння маім госцем у прамым эфіры быў гісторык і палітолог Александр Фрыдман. Я таксама заахвочваю нашых гледачоў ставіць лайкі пад гэтым відэа, каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Гэта дазволіць зрабіць наша відэа больш папулярнымі і зламаць планы тых людзей, якія хочуць абмежаваць магчымасцю людзей у Беларусі глядзець YouTube. Для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся за свабодай.